Беларускі саюз спажывецкіх таварыстваў сёння гэта не толькі нарыхтоўкі, гандаль і грамадскае харчаванне, але таксама вытворчасць і знешнеэканамічная дзейнасць. Брэсцкі аблспажыўсаюз – одна з самых буйных организаций. Я вам хочу сказать, что второе место в республике по объемам, по эффективности работы, по качеству работы стабильно занимает Брестский облпотребсоюз. Тактыку дыктуе час. Сёння, каб выжыць ва ўмовах жорсткай рыначнай канкурэнцыі, кааператоры в области корректируют свою деятельность в отповедности с пожаданиями споживцов. Самое главное, что сегодня больше всего, что интересует покупателя, и то, что является, наверное, залогом успеха, это цена. Наша задача, в первую очередь, стоит в том, чтобы не просто завести товар и создать наличие товара в магазинах, а задача, в первую очередь, стоит завести товар дешевле. У год малой радзімы асаблівую увагу спажыўкааперацыя абяцае надаць якасці абслугоўвання сельскіх жыхароў. Белкапсаюз па-ранейшым застаецца асноўнай крыніцай забеспячэння вёскі прадуктамі і прамысловымі таварамі. Да сходу ўсе раённыя спажывецкія таварыствы падрыхтавалі выставу сваіх кандытарскіх вырабаў. 4 дні спатрэбілася кандытарам з Драгічына, каб стварыць самы арыгінальны торт. Наша задумка – яйцо в преддверии Пасхи. Вот. Сделано из пресного теста, без добавления дрожжей. Працаваць для людзей з улікам іх інтарэсаў і запатрабаванняў – галоўная задача, якая ставіцца перад спажывецкай кааперацыяй. Крысціна Пратасавіцкая, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».